и Отца, и Сына, и Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа, любовь Бога Отца и едность Духа Святого, няхай будут з усіми вами. И с Духом Твоим. Вітайте, дорогие на этой святой імши, на якой молимся за всю парафію, за усіх вас, об усіх потребних ласках, во всіх справах, тое, што ляжыць на сэрцы. Таму будзем узносіць да Бога ўсе нашы малітвы, каб мы маглі годна гэта зрабіць, вызнаем нашыя грахі. Спавядаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, заусёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, А на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, великой хвалы Твоей. Пане Божа, владару небесный, Божа Ойча всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иисус Христе, Пане Божа, Баранку Божий, Сыне Отца, я Тебя речь Тебе прокинь свету, смилуйся над нами. Я Тебя речь Тебе прокинь свету, прими моление наше, яки святишь праворужайца, смилуйся над нами. Бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым хвале Бога Отца. Аминь. Молимся. Боже наш Ойче, Ты яднаешь души верных у один иным мкненни до неба. Дай народу Твоему любить Твои наказы и жадать сполнения Твоих обяцанняў. Каб сярод зменлівасці гэтага свету мы узносили наши сэрцы туды, дзе знойдзем сапраўдную радасць. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя.
Читання книги пророка Ісаї. Так кажа пан шэбну, кіраўніку палаца. Я сапхну цябе з месца твайго і скіну цябе з пасады тваёй. І станецца ў той дзень, што я паклічу слугу майго Эліякіма, сына Хілкія, апрану яго ў хітон твой і падпярэжу яго пасам тваім, і ўладу тваю перадам у рукі ягоныя, і стане ён айцом для жыхароў Єрузалема і для дому Юды. І ускладу ключ дому Давіда на плечы ягоныя. І калі ён адчыніць, ніхто не зачыніць, і калі зачыніць, ніхто не адчыніць. І уваб'ю яго, як кол на цвёрдым месцы, і ён стане тронам славы для дому айца свайго. Гэта Слова Божае. Милосердность Твоя, Пане, трывае навеки. Милосердность Твоя, Пане, трывае навеки. Славлю Тебе усім моим сердцем, бо почув ти слови вуснав моїх, перед аньолами спяваю Тебе, кланяюся перед святой Твоей святыней. Милосердность Твоя, Пане, трывае навеки. Славлю имя Твое за милосердность Твою и верность. У день, коли Тебе покликал, Ты почул мяне, повеличив моц моей души. Милосердность Твоя, Пане, трывае навеки. Узнесли пан бачить покорного, а гонористого познає здалеку. Милосердность Твоя, Пане, навеки, справы рук Твоих не покидай. Милосердность Твоя, Пане, трывае навеки. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. О глибиня багаття і мудрості, і познання Бога, якія неспостигальныя прысуда Яго, і нязведаныя шляхі Ягоныя. Бо хто спазнаў розум Пана, або хто быў дарадцам Ягоным, або хто даў Яму раней, каб атрымаць адплату? Бо з Яго і праз Яго, і для Яго ўсё, Яму хвала навеки. Амен. Гэта Слово Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Ты, Петр, скала, и на этой скале я побудую костел мой, и брамы пекельных не перемогут его. Аллилуйя, Аллилуйя. Пан з вами. И с духом Твоим. Читання святого Євангелія поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане.
У той час прыйшоў Езус у межы Цэзарэі Філіпавай і пытаўся ў вучняў сваіх, кажучы: «Кім людзі лічаць Сына Чалавечага?» Яны ж сказалі: «Адны Янам Хрысціцелем, другія ж Іллёю, а іншыя Ераміяй ці адным з прарокаў». Ён кажа ім: «А вы кім лічыце мяне?» Сымон Пётр адказаў: «Ты Хрыстус, Сын Бога Жывога». Тады Езус сказаў яму ў адказ: «Шчаслівы ты, Сымоне, сын Ёнавы, бо не цела і кроў адкрылі табе гэта, але Айцец мой, які ў нябёсах. І я кажу табе: ты, Пётр, скала, і на гэтай скале я пабудую касцёл мой, і брамы пякельныя не перамогуць яго. І дам табе ключы валадарства нябеснага, і што звяжаш на зямлі, тое будзе звязана ў небе, а што развяжаш на зямлі, тое будзе развязана ў небе». Тады загадаў вучням сваім, каб нікому не казалі, што ён Месія. Гэта слова Пана. A Tobie, Chryste. Ведаеце, калі учора дзесьці першы раз прачытаў гэта Евангелие, то падумаў, што вось так дзесьці падчас казання задаць людзям пытанне, вось кім для вас з'яўляецца Христос, было б надта банальна, таму што вельмі часта гэта ўжо і чулі, дзесьці ведаем. Але вось менавіта ў самім гэтым Евангеллі неверагодная такая глыбіня закладзена. І паглядзіце, што Христос пытаецца вось адразу ў вучняў, кажучы, вось кім ён з'яўляецца для людзей. І хтосьці адказвае, што хтосьці лічыць яго Янам Хрысціцелем, хтосьці Іллёю, хтосьці Ераміяй. І паглядзіце, што гэты адказ ён заўсёды дзесьці кіруецца вось да мінулага. Вельмі часта можна думаць, не ведаю, казаць, вось раней часы былі лепшыя, не ведаю, раней было інакш, не ведаю, там 10-20 гадоў назад, можа, здароўе ў кагосьці было лепшае. Можа, не ведаю, хтосьці памятае братоў, якія тут служылі 10-15 гадоў назад. Альбо хтосьці скажа, як касцёл будаваўся, то людзі, можа, былі больш нейкія, не ведаю, адкрытыя, гатовыя папрацаваць ці яшчэ штосьці. І вось менавіта такую ментальнасць паказвае сённяшні першы адказ людзей, што яны глядзяць на Хрыста, але чамусьці ўвесь час думаюць пра мінулае. І вось веліч Пятра, яна заключаецца ў тым, што ён адказвае: ты, Христос, Сын Бога Жывога. Вось менавіта Пётр у сваім жыцці распазнаў, што Бог дзейнічае сёння, вось тут і цяпер. І самае прыгожае ў гэтым, што вось Бог таксама не чакае, што ад нас, не ведаю, калі я, не ведаю, вось паспавядаюся, калі я ўжо зраблюся свае справы, не ведаю, калі я ўжо тады буду гатовы, тады, не ведаю, буду маліцца, тады буду навяртацца, тады, можа, буду некае лепшае жыццё весці. Вось менавіта Бог кажа, ці Пётр кажа да Бога: ты сын Бога Жывога, сёння, тут і цяпер. Таму што, глядзіце, у нашай ментальнасці, вось, не ведаю, да маладых людзей, напрыклад, калі я закончу вышэйшую адукацыю, тады ўсё будзе добра. Калі куплю кватэру сабе, тады будзе добра. Калі буду мець добрую працу, тады ўсё будзе добра. І мы гэту ментальнасць таксама перакладваем на касцёл. Калі я, не ведаю, пачну рэгулярна хадзіць у касцёл, калі пачну рэгулярна спавядацца, тады смагу сябе, не ведаю, хрысціянінам назваць. Не, вось менавіта сёння, у такой умовах, у такім, які ты ёсць, Бог сёння да цябе прыходзіць. І паглядзіце, як да Пятра звяртаецца: я на табе пабудую касцёл мой. Христос, калі вымаўляе гэтыя словы, ён 100% ведае, што Пётр слабы, што Пётр яго здрадзіць, што шмат чаго яшчэ будзе. Але вось мяне асабіста недзе гэта заўсёды вельмі моцна кранае, што Хрысту гэта не перашкаджае абсалютна. Ён кажа: я табе давяраю, я на табе сёння буду будаваць. І вось тады, ведаеце, можна паглядзець на гэты адказ Пятра трошачку інакш. Вось наша беларуская мова, яна, на жаль, трошку не перадае, таму што ў нас няма такіх артыкляй. Вось
У грэцкай мове, калі прачытаць гэтую фразу, там ёсць такі артыкль, Пётр кажа: ты ёсць Христос, па-грэцку будзе так «хо Христос». Калі б, не ведаю, на італьянскую мову перакладаць, гэта такой «иль Кристо». Зараз папробую растлумачыць, што гэта значыць. Калі ў Бібліі гэты артыкль выкарыстоўваецца, гэта значыць, што рэч ёсць адна, адзіная ва ўсім сусвеце. Напрыклад, калі б мы казалі пра сонца, можа хтосьці там жонку сваю называе, там, ты моя сонейка, там, ці хтосьці дзяцей сваіх называе, там, солнышка, там, ідзі сюда. Але вось сонца, яно адно. І вось калі б, напрыклад, на італьянскай мове гэта было б «иль соле». То есть, калі мы чуем гэтае слово, мы ведаем, што гаворка ідзе толькі пра тое сонца, якое дае святло. Вось такім словам Пётр вызнае сёння сваю веру. Кажа: ты Христос. Гэта значыць, ты адзіны моя надзея. Ты адзіны мой валадар. Толькі на табе я гатовы будаваць. І яно, вось гэта, ведаеце, два пытання, вось кім Христос з'яўляецца для людзей, кім Христос з'яўляецца для мяне, яно можна параўнаць, напрыклад, калі б вам хтосьці нават на вуліцы задаў бы пытанне. Напрыклад, пра споведь. Хтосьці вас пытаецца: вось, а што такое споведь? Ну, вядома, кожны з нас пачаў бы расказваць: не ведаю, споведь, гэта, не ведаю, раз там на месяц, на паўтары, надо прыйсці, зрабіць рахунак сумлення, вызнаць свае грахі, атрымаць пакуту. А паглядзіце другі ўзровень пытання, калі б гэты чалавек запытаўся: а чым для цябе з'яўляецца споведь? І тады ўжо чалавек, які сапраўды гэта перажывае, ён не будзе казаць: ну, гэта, ведаеш, там, надо прыйсці, надо сказаць. У думцы адразу паявіцца вось менавіта мыслі, што часамі цяжка падрыхтавацца да гэтай споведзі. Часамі нейкія грахі, яны праз зубы не праходзяць, каб іх сказаць. Не ведаю, можа хтосьці сабе прыпомніць грэх, які ўжо некалькі гадоў не вызнаваў, альбо дзесьці сіл хапіла вызнаць. Вось менавіта ў гэтым заключаецца розніца, што казаць камусьці пра агульныя рэчы, вось чым з'яўляецца Христос, альбо кім з'яўляецца Христос. І паглядзець таксама вось на маё жыццё, кім для мяне сапраўды з'яўляецца Христос. І вось гэта Евангелие, якое мы чытаем, яно знаходзіцца ўжо у 16 раздзеле паводле святога Матвея. У Евангелии паводле святога Матвея трошку больш за 20 раздзелаў. То есть можна сказаць, што 2/3 пуці вучні ўжо з Христом прайшлі. І вось гэта, ведаеце, вельмі такое свядомае пытанне Хрыста, таму што парадокс таксама ў гэтым пытанні заключаецца ў тым, што да гэтага моманту ў Евангеліі Христос заўсёды задаваў такія закрытыя пытанні. Вось не ведаю, чаму такое павольнае вашае сэрца, чаму слухаеце і не чуеце, чаму глядзіце і не бачыце. А вось тут такое пытанне, яно як рахунак сумлення ён ім задае: кім я для вас з'яўляюся? Мы прайшлі пэўную дарогу, ужо як бы Христос вельмі хутка будзе выдадзены на мукі, на смерць. Вось такое пытанне вельмі моцна ім задае, каб яны сапраўды маглі падумаць: вось, а куды я іду? Ці гатовы я дзесьці жертваваць? Таксама для нас, паглядзіце, вось уже год паволі ідзе, ужо 8 месяцаў гэтага году прайшло, цяпер вось ад верасня пачынаецца новы навучальны год. Можна ў святле гэтага Евангелія таксама вось прааналізировать, а што да гэтага моманту Бог у маім жыцці зрабіў? Ці штосьці такое здарылася, што я гатовы дзесьці нават свой светапогляд трошку памяняць? Ці я гатовы вось цяпер з верасня, калі пачынаецца ўжо, не ведаю, вернемся, як цяпер ужо відаць вельмі добра па касцёле, што вяртаюцца людзі з дач сваіх, вяртаюцца ад розных там лецішчаў, абавязкаў. Вось калі я вяртаюся цяпер ад верасня, ці я пачынаю ўжо вось больш нейкі блізкі шлях з Христом? Таму што вось калі мы сябе уявім на месцы вось Пятра, паглядзіце, што Христос глядзіць на Пятра і кажа: я табе давяраю, я на табе гатовы будаваць касцёл, мне не перашкаджае твая слабасць. І вось тады пытанне для мяне:
А я давяраю Богу настолькі, што магу сказаць, што ты вось гэты Іль Христос, што ты адзіны ў маім жыцці, што толькі на табе я гатовы будаваць. Не на сваіх нейкіх сувязях, не на сваім вось святапоглядзе, не на тым, што як я сабе думаю, на табе. Таму што выбар Хрыста ён заўсёды будзе звязаны з нейкім невялічкім цярпеннем. Ён мяне будзе штурхаць туды, дзе можа мне самому некамфортна, небезапасна. Ведаеце, размаўляючы з моладзю пасля рэкалекцый, некаторы, выбіраючы Хрыста, вымушаныя з хлопцам расстацца. Хтосьці, выбіраючы Хрыста, не будзе на працы ўжо вось так захоўвацца, як да гэтага часу захоўваўся. Хтосьці, выбіраючы Хрыста, таксама чымсьці жертвуе. Але дзеля чаго? Таму што Бог кажа, што я Пятру дам ключы ад валадарства нябеснага. Што будзе шчасце вечнае. Не тыдзень, не дзень, не 10 год, нават не 100 год, вечнасць. І вось дзеля гэтага мы прыходзім у касцёл і слухаем пропаведзі гэтыя, удзельнічаем у сакраментах, каб кожны дзень выбіраць Хрыста, каб потым цешыцца вось гэтым шчасцем вечным. Таму, браты, няхай гэтае пытанне, якое сёння Христос задаў Пятру, няхай яно не будзе банальным, а вось каб кожны дзесьці ў сваім сэрцы падумаў, што калі Бог мне настолькі давярае, калі Ён на мне хоча будаваць, калі Ён мяне выбраў, ці я гатовы таксама гэтым жа яму адказаць. Амэн. Цяпер паўстанем і вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога. Сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святого, Марыі, і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на 3-й дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праварушаецца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамовляў праз прароку, веру ў адзіны святы каталіцкі апостольскі касцёл, прызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Да Бога, які з'яўляецца канчатковую мэтаю нашай веры, узнясём нашыя супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ён абуджаў у сэрцах людзей веру і любоў, а таксама надзею на сустрэчу з Айцом у небе. Цябе просім. Молімся за біскупаў нашай краіны, каб пад апекай Найсвяцейшай Панны Марыі яны вялі Божы народ да збаўлення. Цябе просім. Молімся за нашу айчыну, каб панавалі ў ёй спакой і справядлівасць. Цябе просім. Молімся за дзяцей, якія ў гэтым годзе пойдуць у пачатковую школу,
каб іх дальнейшее развіццё было усебаковым і гарманічным. Цябе просім. Молімся за тых, хто перажывае смерць аднаго са сваіх родных, каб яны не гублялі надзеі на сустрэчу ў Божым валадарстве. Цябе просім. Молімся аб здароўі, Божым благаслаўленні, апецы Маці Божай для Паўла, Рэгіны і Паўла. Цябе просім. Молімся за Вольгу Нарбут, каб міласэрдны Пан адаруе яе ласкай вечнай радасці. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы няспынна умацоўваліся ў веры і любові Хрыста. Цябе просім. Усемагутны Божа, выслухай малітвы Твайго касцёла і учыні, каб ён, дзякуючы апецы Маці Божай, вёў усіх Тваіх дзяцей да вечнай айчыны. Праз Хрыста, Пана нашага. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Пане наш Божа, Твой Сын сваёй ахвяры на крыжы адкупіў нас і учыніў сваім народам. Просім Цябе, спашлі Твайму касцёлу дар еднасці і супакою, праз Хрыста Пана нашага. Amen. Пан з вамі. І з духом Твоїм. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, Усемагутны вечны Божа, праз Хрыста нашага Пана. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна речения, благословленный Твой.
Сапраўды, Божа, ты святы і справядліва хваліць цябе ўсё твоё стварэнне, бо праз сына твайго пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста пакорна молім цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам павячэры ўзяў келіх і, падзяку табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящает смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и чакаем Твое приставание. Пане, успамінаючы збаўчую муку твайго сына, а таксама яго цудоўнае ўваскрасенне ў небаўшэсце, і чакаючы яго другога прыйсця, з падзякаю складаем табе гэтую жывую святую ахвяру. Узглянь просім на дар твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю твайго сына, напоўненыя духам яго святым, сталі адным целам і адным духам у Хрысце. Няхай ён сам учыніць нас вечным дарам для цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі тваімі, найперш з найсвяцейшай паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Францішкам, святой Кларай і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на тваю нястомную дапамогу. Просім цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па тваёй волі стаіць перад табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою ўсіх рассеяных па свеце дзяцей тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы тваёй адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў валадарства тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца тваёй хвале, праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Атрымалі мы Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: Ойче наш, который есть у небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь Твоя Твоя
просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апосталам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Баран Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баран Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баран Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас супокоєм. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Хто есть цела маё і п'е кроў маю, мае жыццё вечнае, і я ўваскрашу яго ў апошні дзень. Свою,
помираю, Тебе воскресаю. Пане, Пане, я живу, Тебе помираю, Тебе воскресаю. Тебе, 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 Пане, я живу, Тебе помираю, Тебе воскресаю. Benedicamus, benedicamus Domino. Benedicamus, benedicamus Domino. Deo gratias, Deo gratias, Deo gratias, Deo gratias, Benedicamus, benedicamus Domino. Benedicamus, benedicamus Domino. Deo gratias, Deo gratias, Deo gratias, Deo gratias, Молимся.
Милосердны Божа, праз гэты эўхарыстычны пасілак вярні здароўе нашым душам. Перамяні нас дзеяннем Тваёй ласкі і дапамажы нам, каб мы заўсёды былі Табе даспадобы, праз Хрыста Пана нашага. Прысядьце, калі ласка, паслухаць парафіяльныя аб'явы. Шчыры дзякуй вам за кожную малітву, ахвяру і дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Асаблівая падзяка тым, хто прыбіраў у касцёле на гэтым тыдні, клапаціўся пра тэрыторыю, бачыў тым мужчынам, якія дровы пасеклі. Вялікі дзякуй. Таксама тых, хто упрыгожвалі святыню кветкамі. За кожную добрую справу няхай узнагародзіць вас пан Езус і святы наш айцец Францішак. На гэтым тыдні вельмі шмат успамінаў. У панядзелак 24 жніўня свята святога Барталамея Апостала. У сераду 26 жніўня успамін Найсвяцейшай Панны Марыі Чэнстахоўскай. У чацвер 27 жніўня успамін святой Монікі. У пятніцу 28 жніўня успамін святога Аўгустына, біскупа і доктара касцёла. У суботу 29 жніўня успамін мучаніцтва святога Яна Хрысціцеля. Ужо хутка ў нашай парафіі распачнецца новы катэхетычны год. Заахвочваем запісваць на падрыхтоўку да першай святой камуніі дзетак ад 3 класа ўзвыш. Заняткі распачнуцца ў аўторак 8 верасня. За ўсёй неабходнай інфармацыяй можна звяртацца да сястры Яны. Праз тыдзень у нядзелю 30 жніўня падчас імшы о 12 гадзіне адбудзецца благаслаўленне на пачатак новага навучальнага года вучняў, іх бацькоў і настаўнікаў. А пасля святой імшы запрашаем усіх на супольнае святкаванне на тэрыторыі касцёла, як звычайна. Калі хто можа прынесці што-небудзь смачнае, то будзем вельмі удзячныя. У наступную суботу, 29 жніўня, адбудзецца аўтобусная пілігрымка на ўрачыстасць кансакрацыі касцёла ў Жупраны. Адпраўленне аўтобуса а 8:30 з паркоўкі каля ТЦ «Тройка». Пытаўся ў нашай краме, запісалася на 2 аўтобусы людзей. Адзін на 50 чалавек і ў другім яшчэ 6 месц свабодных. Таму, хто думае, можна яшчэ ў краме запісацца. Кошт пілігрымкі 20 рублёў. 19 верасня ў Буцлаве, гэта субота таксама, адбудзецца францішканскі кангрэс, які арганізоўваецца з удзелам усіх францішканскіх ордэнаў на Беларусі, таксама нас, капуцынаў, францішканскага ордэну свецкіх, моладзі, дзяцей нашых францішканскіх. Гэта цудоўная нагода, каб адзначыць заканчэнне юбілейнага года, прысвечанага святому Францішку. У праграме святая імша, канферэнцыі, адарацыя, канцэрт і, канешне ж, пачастунак ад брата Войтка. Зарэгістравацца можна да 5 верасня ў сацыяльных сетках парафіі альбо ў закрыстыі. Таксама можна запісацца. І апошняя аб'ява. Рэлігійная місія дабрачыннае каталіцкае таварыства «Карытас» Мінска-Магілёўскай архідыацэзіі рэалізуе чарговы праект і прапануе патрабуючым саджанцы. У пятніцу, як ведаеце, раздалі курачак, нас цяпер чарга ўжо на саджанцы. Маліна, бужымель, гэта жымаласць, дурніцы, галубіка, значыць, агрэст без шыпоў. Таму, калі вы вось у гэтую катэгорыю патрабуючых уваходзіце, гэта шматдзетныя сем'і, пенсіянеры, дзеці з інваліднасцю, можна звяртацца да Дамінікі ў працоўны час з панядзелка па пятніцу. Калі ласка, звяртайцеся і калі патрабуеце, то атрымаеце вось гэтыя саджанцы. Дзякую вам вялікі за супольную малітву на перажыванне гэтай нядзелі, ўсяго тыдня. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. С Духом Твоим. Няхай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михайле,
Щастя і мир